Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Мы і Біблія». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы – партрэт Бога. Неяк мы з жонкай ехалі ў таксі. Звярнулі ўвагу кіроўцы на пабітае лабавое шкло і абламаныя ручкі задніх дзвярэй. Ён распавёў пра двух пасажыраў, п'яных маладых людзях. Яны грубіянілі яму, потым інспектару ДАІ і, як апынулася, ужо змучылі сваіх бацькоў. З чаго ўсё пачалося? Не захацелі прышчапіцца рамнямі бяспекі. І я падумаў, зусім не Божы партрэт. Мы жывём у свеце, дзе прапаведваецца ідэя «важны я». У кнізе Эсфір мы чытаем, як Артаксеркс, кіраўнік над 27 абласцямі ад Індыі да Эфіёпіі, зрабіў пір на 180 дзён для сваіх набліжаных і 7 дзён для народа. Усё было багата. Навошта? Каб пра такія святы пісалі гісторыкі. Чаму важны я? У кнізе Данііла ёсць гісторыя пра Навуходаносара. Цар быў у сваім палацы. Ён ганарыўся сваімі ваеннымі поспехамі і будаўнічымі дасягненнямі. Прарок запісаў яго словы: «Ці гэта не велічны Вавілон, які пабудаваў я сілаю маёй магутнасці і ў славу маёй велічы? Важны я». Ці гэтыя царскія думкі новыя? Наша грамадства імі заразілася. Хочацца быць галоўнай часткай свята, пахваліцца сваімі дасягненнямі, задаволіць свае запатрабаванні, атрымаць усё адразу і шмат. Адзін пастар мне распавёў пра гутарку з падлеткамі сваёй царквы. Яны мараць пра прэстыжную прафесію і вялікія заробкі. Рукі чалавечай душы заўсёды цягнуцца да таго, што чалавеку падабаецца. Вось чаму людзі шукаюць выгоды. Сярод ворагаў. Гісторыя ізраільскага народа. Для Ахана брэндавая адзежа і грошы былі даражэй паслухмянства Богу. Сярод сяброў. Вучань Юда адмовіўся ад свайго настаўніка Ісуса за 5-месяцавую зарплату. 30 срэбраных манет. Дзеля грошай ён пайшоў на здраду. Хто важны? Я. Думкі пра сябе такія займальныя і такія небяспечныя. Майсей марыў пра ізраільскага цара са скруткам Торы ў руках. Для яго поспех быў не ў канях і калясніцах, не ў золаце і срэбры, не ў дыпламатычных шлюбах. Поспех, калі ты з Богам. Але цар залатога стагоддзя Ізраілю, Саламон, вядомы сваёй мудрасцю, не адставаў ад калегаў-язычнікаў. Зямное зацямніла нябеснае. Чаму важны я? І вось мы чуем іншыя думкі. Псалом 144, 5 верш. «Пра слаўную годнасць велічнасці тваёй і пра цудоўныя дзеі твае буду разважаць». Аказваецца, можа быць па-іншаму, калі важны ён. Нядаўна мы з сям'ёй былі ў сяброў у Бярозе. Наведалі разваліны Картузскага манастыра. Ён будаваўся 41 год. Адкрыўся ў 1689. Гэта самы зачынены каталіцкі ордэн. Яны не толькі служылі Богу, але і забяспечвалі працай мясцовае насельніцтва. Выраблялі чарапіцу 4 колераў, мелі конны млын, развозілі ў сажалках чарапах, вырошчвалі ананасы, карысталіся паравым апалам у сценах і падлогах. Дэвізам ордэна былі словы: «Крыж стаіць, пакуль круціцца зямля». Пакуль чалавек жыве, ён будзе мець патрэбу ў Хрысце. Важны ён. І ні ў кім іншым няма збаўлення, бо няма іншага імя пад небам, дадзенага людзям, у якім мусілі мы быць збаўленыя, сказаў Пётр. Што б вам не казалі, што б вы не чыталі, што б вы не глядзелі,
важны ён. Інтэлектуалам часоў апостала Паўла не падабалася простае хрысціянства. Яны лічылі, каб знайсці збаўленне, патрэбныя адмысловыя веды. Той, хто імі валодае, шчаслівы, а астатнія загінуць. Усе паролі ў гностыкаў. Вось чаму Павел кажа сваім пасланням да каласянаў: адных ашукалі, іншых жадаюць ашукаць. Вось што ён піша пра Хрыста і як малюе партрэт Бога. Ён ёсць вобраз Бога нябачнага, першародны усякага стварэння, бо ў ім створана ўсё, што ў небе і што на зямлі, бачнае і нябачнае, ці то пасады, ці то панаванні, ці то начальствы, ці то ўлады, усё праз яго і для яго створана. І ён ёсць перад усім, і ўсё ў ім стаіць. І ён ёсць галава цела царквы, ён пачатак, першародны з мёртвых, каб быць яму ува ўсім першым, бо было даспадобы, каб у ім жыла усякая поўня. Ён творца. Ісус першародны. Звычайна гэта слова ўжываецца як ганаровы тытул. Ізраіль, напрыклад, як народ першынец Бога. Ізраіль самае каханае дзіцё Божае. Таксама першынец – тытул Месіі. У 88-м псальме мы знаходзім словы пра Месію. «Я зраблю яго першынцам, найвышэй цароў зямлі». Першынец не ўжываецца ў сэнсе часу, а ў сэнсе адмысловага ушанавання. Навыкольны свет яго стварэння, таму знайсці Божыя адбіткі можна паўсюль. Не вясёлка ад аднаго да другога краю зямлі, а ягоная веліч. Не фарбы заходу, а ягоная веліч, не падводны, раслінны, жывёльны свет, а ягоная веліч. Усё ім створана, усё ім стаіць. Ён трымае ў сваіх руках пачатак і канец, не толькі стварэння, але і нашага жыцця. Менавіта таму ў адкрыцці Яна Ісус кажа пра сябе: «Я альфа і омега, пачатак і канец». Ён стварыў сусвет, ён кантралюе яго, ён клапоціцца пра зямлю, і ён адлік усяго, яму слава. Евангеліст Ян пісаў: «Бога не бачыў ніхто ніколі, адзінародны сын, які ва ўлоне айца, той з'явіў». Гэту ж думку мы сустракаем у Паўла. Христос – бачная выява нябачнага Бога. Простай мовай – партрэт, фатаграфія. Яго выява адлюстроўваецца ў веруючых людзях-хрысціянах. Лепш за ўсё можна зразумець гэту думку ў царкве. Нядаўна мы ездзілі з сям'ёй у паездку па Брэскай вобласці. Мы маліліся: «Господі, дапамажы быць дабраславеннем і адчуць дабраславенне ад іншых». Для нас гэта паездка была сведчанне вялікай любові з боку братоў і сясцёр. Гэта вельмі натхняе і дазваляе пераймаць лепшаму ў іншых. І кожны раз ты кажаш: «Як? Адкуль? Чаму?» І ведаеш адказ: ад яго, дзякуючы яму. Ён – галава царквы. Бо Ісус Христос вырашыў быць часткай царквы. Гэта маштабны праект, бо царква сусветная. Павел піша, што Господ – пачатак царквы, крыніца. Ён прыводзіць яе ў рух, дазваляе ёй жыць і развівацца. Царква – новае стварэнне. Убачыць партрэт Бога можна ў царкве і праз царкву. Прачытайце кнігу дзеяў. Наведайце цэрквы Беларусі, Расіі, Украіны. Сястра з нашай царквы цяпер жыве ва Узбекістане. Кожную нядзелю яна сярод веруючых. Царква – гэта месца, дзе клапоцяцца пра людзей, каб яны заставаліся соллю, святлом, духмянасцю і пісьмом. У кнізе «Адкрыццё» у пасланні 7 цэрквам напісана, што Христос трымае ў сваіх руках цэркві, свечнікі, і пастараў, зоркі. 7 зорак – размова не пра папулярных людзей. Зоркі выпраменьваюць святло роўна і ўвесь час. 7 свечнікаў – гаворка не пра канкурэнцыю. Свечнікі надзейныя і неабходныя арыенціры для грамадства. Усё таму, што царква – надзея свету. Не згубіце думку Паўла. У Хрысце злучылася матэрыяльнае і духоўнае. Творца свету – галава царквы. Ён клапоціцца пра матэрыяльны свет не менш, чым пра духоўны.
Якія б знешнія акалічнасці не прыходзілі ў наша жыццё, мы у надзейных руках. І вось яшчэ, ён поўня бажаства. Поўня цікавае слова. Сэнс просты. У гэтым партрэце не выпушчана нічога. Нам, недасканалым людзям, асабліва сёння, патрэбны такі Бог. Сябры, зразумець Бога, зразумець сябе. Павел піша, «Ён пачатак, першародны з мёртвых, каб быць яму ува ўсім першым». Ісус уваскрэс, каб ва ўсім быць першым. У маіх думках і словах, у маім жыцці, у маёй сям'і, у маім служэнні, там, дзе я. Вось чаму важны ён, творца свету, галава царквы, поўня Божая. Уяўляю сабе, як гэта пасланне дасягнула горада Калосы. Разгарнулі скрутак ад апостала Паўла, хтосьці чытае, усе слухаюць. Рэакцыя? Задумацца пра тое, якія ў мяне адносіны з такім Ісусам Христом. Душа моя Бога, Он царь и владыка миров. Когда на душе тревога, спешу под Его покров. Он правдой меня осеняет, дает мне под крыльями день, от коварных путей охраняет и душу мою сберегает. По милости каждый день, по милости каждый день. Ему аллилуйя, осанна, Он полон небесных щедрот. Я в нем нахожу непрестанно отраду минуты невзгод. Он правдой меня осеняет, дает мне под крыльями день, от коварных путей охраняет и душу мою сберегает. По милости каждый день, по милости каждый день. И я каждый день направляю молитвы в небесную силь и громко Его прославляю сердечной хвалою. Аминь. Он правдой меня осеняет, дает мне под крыльями тень, от коварных путей охраняет и душу мою сберегает. По милости каждый день, по милости каждый день. Он правдой меня осеняет, дает мне под крыльями тень, от коварных путей охраняет и душу мою сберегает. По милости каждый день, по милости каждый день. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.